Расійскі паліўны крызіс ужо выходзіць за межы самой Расіі. Кыргызстан афіцыйна звярнуўся да Беларусі з просьбай аб продажы бензіну. У памежных з Беларусю расійскіх рэгіёнах захоўваюцца чэргі і абмежаванні на запраўках. Пакуль беларускія АЗС працуюць без абмежаванняў, але ўжо ёсць прыкметы, што крызіс падбіраецца бліжэй. Кыргызстан, які раней залежаў ад расійскага паліва, цяпер шукае дастаўнікаў у Беларусі і іншых краінах. У памежных расійскіх рэгіёнах захоўваюцца чэргі і ліміты на продаж бензіну. А ў Беларусі, як кажуць мясцовыя жыхары, ужо амаль зніклі з продажу металічныя каністры. Іх масава скупляюць тыя, хто едзе ў Расію. Эканамісты нагадваюць, беларускія НПЗ могуць пакрыць толькі невялікую частку расійскага дэфіцыту, але крызіс зацягнецца, наступствы могуць адчуць і беларускія спажыўцы. Пры гэтым, магчыма, не толькі негатыўныя наступствы, а можа і пазітыўныя. Зараз даведаемся ад нашага першага спікера. Александр Кнырович, прадпрымальнік, блогер і вядоўца праграмы «Атмасфера» на Белсаце. Вечар добры вам. Добрый вечар. Добрый вечар. А да таго ж яшчэ і ментар многіх бізнесаў беларускіх. Таму першае пытанне будзе наступнае. Я паглядзеў, што можа не ў Смаленску, але ўжо там далей у Расіі розніца кошту паліва ў Беларусі з Расіі можа ў 3-4 разы нават мець месца, калі перапрадаваць, там да 400 рублёў даходзіць кошт. Вось, ну і адпаведна падумаўшы, взяць пару каністраў, нават тыя дазволеныя, 2 па 20 літраў, металічныя, 40 літраў, один раз матнуцца, а за дзень можна і некалькі разоў матнуцца, можа і 2 разы матнуцца. Дык гэта можна сабе зарабіць беларусам неблагія грошы. Як вы ацэньваеце устойлівасць такой бізнес-мадэлі, як яна доўга можа мець месца у нашай краіне, у нашай сітуацыі? Ну, я бачу, што вы вельмі добра разумееце ў бізнесе і нагадаю нашим гледачам аб тым, што беларусы, канешне, прафесіяналы у такіх справах. Я нагадаю, як ездзілі так званыя бензавозы з Беларусі да Літвы, да Польшы таксама. Розніца тады была меней за $1, канешне, магчыма, ў 2 разы была гэтая розніца, але 80 літраў бензіна, прывезённых у Volkswagen Passat, дазвалялі акупіць гэтую паездку і нешта яшчэ зарабіць. І паміж Беларусією і Расіяй няма такіх жорсткіх межаў, якія ёсць паміж Беларусією, Літвой і Польшай. Таму, канешне, зараз гэты бізнес павінен квітнець. Ну, бізнес, канешне, у косках, таму што, канешне, гэта, па-першае, не вельмі законна, а па-другое, гэта, канешне, вельмі умоўна і вельмі хутка павінна скончыцца, таму што мы разумеем, што та плынь, якая пацячэ беларускага бензіну праз гэтыя запраўкі ў памежных зонах, яна павінна быць спынена на межы. Чаму? Таму што дэфіцыт бензіна, як вы ўжо адзначылі, канешне, у Беларусі, прабачце, у Расіі складае сёння амаль 30%. Гэта тое, што удалося разбамбіць ВСУ, і таму, канешне, весь беларускі бензін, калі яго прадаць у Расію, не пакрое і 1/3 ад гэтага дэфіцыта. Таму, канешне, я бы прапанаваў ўсё ж такі беларускай дзяржаве прадпрымаць некаторыя меры, каб прыпыніць вось такі свабодны рух бензавозаў, у косках, канешне, бензавозаў з Беларусі да Расіі. Штосьці, канешне, людзі заробяць, а штосьці зарабляе, канешне, і дзяржава на гэтым, але, канешне, гэта небяспечна. Так, давай. Менавіта пытанне, канешне ж, всіх хвалюе, ці будзе дэфіцыт на запраўках з улікам такога моцна падвышанага попыту. Я нагадаю, што зусім нядаўна, на днях, у эфіры СТВ начальнік управлення забеспячэння вуглевадароднай сыравіны і рэалізацыі прадукцыі Беларуснафта Валера Трошченко, ён казаў, гэта звычайны сезонны попыт, традыцыйны, мы да яго гатовыя. Ці сапраўды гэта застанецца так, што яны будуць гатовыя? Ці ўсё ж такі аўтаўладальнікі ўбачаць недахоп і сур'ёзныя чэргі? І ці ёсць у нас рэзервы, вось, спадар Александр, так. Слухайце, Беларусь можа прадукаваць бензіна ў разы болей, чым яе патрэба сама ўнутраная. Таму няма праблемы з тым, што няма нафты на перапрацоўчых комплексах. Няма праблемы ў тым, што перапрацоўчыя комплексы вырабляюць нешта, і яно кудысьці дзяецца. З гэтым няма праблемаў, і гэты чыноўнік, канешне, мае рацыю. Але ў мяне пытанне, а што будзе на памежных, менавіта ў памежных
районах. Вот там у нас, конечно, есть великая погроза, что чарги з расійцаў, ну, просто выцягнуць весь бензин, які ёсць на гэтых заправках, і будзе просто недахоп, потому что яны будуць не паспяваць давазіць. Я бы не быў такі пазітыўны, такі упэўнены з пункту гледжання чыноўнікаў. Чаму? Таму што топлівны крызіс у Расіі не спыняецца. І далей будзе толькі горш. Таму што украінскія ВСУ, конечно, летаюць сёння ўжо і да Омска, не кажучы пра Арэнбург. Таму я бы яго аптымізм трохі прытушыў, пакуль у памерах усей краіны. Я б не казаў, што мы чакаем некага топлівнага крызіса, але вось лакальна ў Магілёўскай вобласці, ў Гомельскай вобласці я бы быў бы вельмі асцярожны і прапанаваў бы сёння вводзіць абмежаванне на гэтых самых межах паміж Беларусіяй і Расіяй, таму што яны могуць пабачыць вельмі цікавую ў косках карціну на вось гэтых памежных заправках, памежных рэгіёнах. Але тут таксама паўстае пытанне абмежавання для каго? Ці агулам можна купіць не больш за пэўную колькасць літраў паліва, альбо ўсё ж такі яны маюць менавіта абмяжоўваць тых, хто прыязджае з Расіі? Ну, гэта вельмі цікавае пытанне, як у рамках саюзнай дзяржавы можна занимацца такой дыскрымінацыяй. Ці можна, ці мажліва гэта ўвогуле, так? Забараняць расійцам і не забараняць беларусам. Гэта ўжо вельмі небяспечна, але з палітычнага пункту гледжання, а ніяк не з эканамічнага пункту гледжання. Таму, канешне, гэтыя прапановы, напэўна, будуць распаўсюджвацца, на жаль, і на беларусаў, і на расійцаў. Ну, мы ж ўсё ж такі адна дзяржава, мы ж один братэрскі народ, падаецца, так казалі. Поэтому так. Я вас, выбачайце, пераб'ю, бо я ведаю, што і у вас мала часу, і у нас наступная ўжо тэма. Але вось Александр Вольфович, калі казаць пра палітыку, пра палітычныя заявы, зрабіў сёння такую заяву, нягледзячы на тое, што мы адзін народ, там і гэтак далей, ён рэкамендаваў беларусам не ехаць у Расію. Молодец. Я его, конечно, падтрымліваю всеми руками, больше за то я падтрымліваю менавіта зараз пабудову межы, сапраўдную межу паміж Беларусіяй і Расіяй, тому что то, что адбываецца Расіі, небяспечна не з пункту гледжання бензина, а з пункту гледжання ввогуле, ведаеце, вайны, з пункту гледжання ў першую чаргу вайны. Але я звярну вашу увагу на вось гэты выпадак з дронамі, які можа правядзе такую нашу трохі мосцік паміж мною наступным экспертам. Папярэдні выпадак, які быў некалькі тыдняў таму, не выклікаў заяву МЗС наконт таго, што трэба ввогуле не ездзіць у Расію. Больш за тое, тая заява была вельмі такая шматслоўная, але ў ёй не былі назначаны дакладныя рэгіёны Расіі, якія знаходзяцца побач з фронтам, куды не трэба ехаць. І таму агулам і МЗС, і цалкам беларуская дзяржава не адпрацавала на тое, каб не было вось такіх вот выпадкаў, які быў сёння з наступным беларускім аўтобусам.